Гэты босс у Silksong быў створаны фанатам, які зайшоў праз рак. Насамрэч гэта рэальная, але сумная гісторыя. Сет гэта персанаж і босс у Silksong, які быў створаны юнаком, якога звалі Сет. Каля 6 год таму ён апублікаваў пост на сабрэддит гульні аб тым, што ён змагаецца з ракам. І ён вельмі хацеў сустрэцца з камандай распрацоўшчыкаў Team Cherry, якія зрабілі Hollow Knight. Гэта адбылося. Team Cherry споўнілі ягоную мару і далі яму стварыць персанажа для іх наступнай гульні пад назвай Silksong. У тым самым посце на Reddit ён сказаў, што я хварэю на саркома юнага. Гэта тып рака, з якім я змагаюся. Ценю падтрымку, але маёй марай было пагутарыць з камандай Team Cherry, фанатам якой я з'яўляюся. Пасля размовы мне далі магчымасць стварыць персанажа, што я і зрабіў. Ён вельмі круты і з'яўляецца босам, але я не магу вам нічога паказаць. Акрамя таго, што яго завуць як і мяне, Сет. Не магу дачакацца, калі вы яго ўбачыце, ягоны лор, дызайн і геймплей. На жаль, сам Сет не дажыў да рэлізу Silksong, але добра, што распрацоўшчыкі такім чынам ушанавалі памяць аб сваім фанаце ў гульні назаўсёды. Той факт, што яны не пакінулі гэта ў якасці якога-небудзь дробнага камеа, а дадалі цэлага боса са сваёй гісторыяй і наратывам. Шмат людзей на Reddit ужо ацанілі гэта як аднаго з найлепшых босаў у гульні. Падкрэсліваюць таксама вельмі атмасферную музыку. Да таго ж ён мае ўласны квест. Пасля бойкі з ім вам трэба знайсці яго і паразмаўляць на мапе перад тым, як паспрабаваць яго перамагчы. Сета можна знайсці ў усходнім Грэймары, з захаду ад варанінага возера. Ну і яшчэ яго можна сустрэць у тытрах гульні. Ён таксама там прысутнічае. Здаецца, што гэта адзіны бос, якому не сорамна прайграць.